Юлій Цэзар ліхадзей, а ягоныя забойцы, асабліва бруд, герой. Гэта не рэйджбэйт, а дастаткова папулярная версія падзеяў на працягу гісторыі. Вось вам, напрыклад, герб амерыканскага штата Вірджынія, на якім напісаныя тут унізе словы, якія па легендзе сказаў бруд, калі забіваў Цэзара. Усе ведаюць, што сказаў Цэзар, ніхто не думае, што сказаў бруд. А бруд сказаў так заўжды тыранам, то бок смерць тырана. Вядома, хутчэй за ўсё, ані бруд, ані Цэзар нічога ўвогуле тады не казалі. Але чым цікавая ўвогуле гэта гісторыя? Справа ў тым, што Рым на момант, калі Цэзар падымаўся да ўлады, быў яшчэ рэспублікай. Ну і ў рымскіх сенатараў былі дужа добрыя падставы, каб лічыць, што Цэзар хацеў гэтую рэспубліку разбурыць. Людзі ўжо пасля, калі з'яўляецца сучаснае такое ўяўленне пра рэспубліку ў 17-18 стагоддзях, ну, яны бяруць менавіта брута як такога героя. Але нават у часы антычнага Рыма былі людзі, якім не падабалася надта вось гэтае усталяванне ўлады імператараў, і яны таксама спасылаюцца на брута як такога героя. Таму ў антычнасці мы не бачым нейкага аднастайнага засуджання брута. У 18 стагоддзі мы ўвогуле бачым ягоны рэнесанс як наадварот героя. Ну і потым пачынаецца драматызацыя гэтых падзеяў, так як мы іх уяўляем у часы ўжо Шекспіра. Шекспір, дарэчы, быў менавіта прыдворным драматургам, і ён прыдумаў гэтую фразу «і ты бруд», напрыклад. Бо антычныя крыніцы, яны звычайна або пішуць, што Цэзар сказаў нешта на падабенства «і ты дзіцё», або што ён увогуле маўчаў, што найбольш верагодны сцэнарый. Таму вы можаце ўспрымаць брута як здрадніка, перш за ўсё, таму што культура наша стварыла ягоны вобраз такім, але з пункту гледжання сваёй маралі і з пункту гледжання маралі сваіх сучаснікаў, ён увогуле то быў асобай, якая проста баролася за свае погляды, бо ён менавіта бараніў такі рэспубліканскі Рым.